Всем прывітанне, меня зовут Татьяна Дзямчук, і гэта выпуск праца роздумы, дзе я штосьці записываю, дзелюся сваімі думкамі пра розныя псіхалагічныя аспекты ў дачыненні да працы. І ўжо даўно я нічога не записывала. Насамрэч у меня быў пэўны такі творчы крызіс. Я больш пісала на LinkedIn, таму што думала, што записываць, і так все зразумела. А зараз неяк зноў адчуваю натхненне, каб падзяліцца пэўнымі думкамі. І сёння я яшчэ пакуль не ведаю, як будзе называцца гэты выпуск, але я вельмі хочу паразмаўляць пра такі момант, калі, напрыклад, у вас няма сіл абсалютна шукаць новую працу. І гэта можа быць спавадавана рознымі аспектамі. Пра адзін з такіх аспектаў сёння будзе ісці гаворка. А менавіта пра тое, што новую працу можа быць немагчыма, невыносна, абсалютна няма сілаў шукаць і можа зусім не атрымлівацца, таму што яшчэ не адгараваная старая праца. Вось такая дзіўная, мне падаецца, на першы погляд думка, таму што пра што ж тут гараваць, і прычым тут увогуле гараваць, гаруюць па людзях, а тут толькі праца. І сапраўды так, я насамрэч сама досыць так недаўна, я так некалькі год лічу, што гэта досыць недаўна, пачала больш выразна ставіцца да таго, што адбываецца ў жыццю з аспектамі суму і гаравання. Таму што мне, напрыклад, я вельмі схільная да таго, каб дзесьці абясцэньваць, пазбягаць гэтага суму, гора, і я такім чынам жыла. Гэта у мяне ў маім выпадку ператворвалася больш у пэўны трывожны фон, але сёння ўсё ж такі не пра мяне, а пра тое, што я маю на ўвазе пад тым, калі кажу, што важна усвядомліваць працэс гаравання і што страта працы можа сапраўды перажывацца досыць складана, нелёгка, непроста, а можа быць і дастаткова зразумела, проста калі усвядомліваць той факт, што сапраўды скончылася пэўная эпоха, пэўная, нават не то, што там эпоха, я так сказала эпоха, а нават і эпоха, пэўны перыяд жыцця. А яшчэ больш складаны працэс можа перажывацца, калі працу мы страчаем нечакана. Гэта калі, напрыклад, казаць пра сённяшнія і которые адбываюцца апошнія гады, такія раптоўныя скарочванні, сапраўды гэта ўвогуле можа нават быць траўматычным. Адразу такі дысклеймер, што траўмай мы лічым тое, нейкае такое, калі вельмі спрошчана пра гэта казаць, а траўматычным перажываннем это перажыванне, калі у нас было недастаткова псіхічных рэсурсаў, пэўнай знешняй падтрымкі, каб штосьці перажыць. І гэта потым выліваецца ў пэўныя наступствы. Так вот, пра што я кажу, калі я кажу пра працэс гаравання? Насамрэч, калі мы заканчваем дзесьці працаваць, ці мы страчваем працу, я буду казаць ўсё ж такі пра агульны працэс, мы страчваем пэўную... нават не так. Мы страчваем не толькі працу, а мы можам страчваць вельмі шмат розных аспектаў нашага жыцця. Вось, напрыклад, працавала 8 год HR-ам. Гэта была пэўная мая прафесійная ідэнтычнасць. Гэта былі мае калегі нават у розных кампаніях. Гэта былі мае пэўныя прывычкі, звычкі, То бок гэта было, калі я кажу пра ідэнтычнасць, вяртаючыся то, што я называю сябе HR-ам, я разумею, хто я, колькі ў мяне досведу, я разумею, як сябе пазіцыянаваць, нават банальна, калі знаёмішся з людзьмі, хто ты, я HR. Потым я такая закончыла працаваць HR-ам, а яшчэ, напрыклад, ідэнтычнасць тэрапеўта у мяне не супер была прысвоена, і зараз я ўсё яшчэ в працэсе прысваення, нягледзячы на то, што ўжо 1,5 гады практыкую, я яшчэ прысвойваю, просто ўжо как-то я больш свядома і спакойна кажу, што я гештальтэрапеўтка ў працэсе навучання. Так вот, зноў-такі чамусьці я пра сябе, ўсё ж такі, напэўна, для мяне это супер блізкая тэма, таму буду свае такія прыклады даваць. Так вот, мы можам страчваць таксама пэўную бяспеку. Калі мы асабліва нечакана страчваем працу, ці мы завяршаем працу, а новую яшчэ не знайшлі, то ў нас можа парушыцца бяспека. То бок раней я атрымлівала столькі-то грошай, у меня была страховка, і ў мяне было карацей, какая-то бяспека. Мы можам гэта, нават маючы падушку бяспекі, можам гэтыя пэўныя перажыванні ўнутраныя страціць. Мы таксама, што вельмі важна, можам страціць вобраз будучыні. Асабліва, зноў-такі, буду сёння некалькі разоў гэта паўтараць, калі мы кажам пра нечаканае страчванне працы і не па вашай волі. То бок я разумела, што я працую ў гэтай кампаніі, у мяне ёсць такія калегі, у мяне вось такі мой кар'ерны трэк. А тут раптоўна ці не раптоўна гэта ўсё знікае. І ў мяне губляецца вобраз будучыні. Для псіхікі гэта досыць вялікая страта. Таксама мы можам губляць рутыну.
Да? То бок я разумела, што у меня есть офіс, я езжу туды там 3 разы на тыдзень. А да гэтага я забягаю ў сваю любімую кавярню і купляю капучына на овсяным. Это я не пра сябе, вось зараз менавіта. Ці у маім офісе ёсць моя любімая сілоўня, я хожу туды роўна а 6 вечара. І гэтая рутына таксама знікае. То бок я страчваю пэўную паўсядзённасць, пэўную рутыну. А яшчэ можна, канешне ж, лагічна, тут зараз фантазую, што яшчэ можна страчваць как бы пасаду. Я была, напрыклад, менеджеркай, вось я цяпер не менеджерка. Гэта так павязана з ідэнтычнасцю. Яшчэ можна страчваць, собственно, зносіны, адносіны. Таму што ў нас на працы будуецца сацыяльны наш капітал, і можна страчваць пэўную дыспазіцыю, таму што, ну, сапраўды, пагадзіцеся, калі мы заходзім з пэўных кампаній, мы не з усімі працягваем адносіны ў той ці іншай ступені. І таму страчваецца яшчэ і пэўны такі сацыяльны капітал. А вось, як мінімум, уже, мне падаецца, 5 ці 6 пунктаў страты я назвала, калі гэта можна так функцыянальна апісаць, пра што мы можам гараваць, пра што нашаму целу, нашай псіхіцы, ад чаго можа быць вось гэтае перажыванне страты. То бок у нас змяняецца яшчэ і дыспазіцыя пэўная. Калі раней я была чалавек, который там я была жанчына, працаўладкаваная, то цяпер у мяне трошки новае, у гештальце это называецца персоналіці, да, трэба збудаваць новае персоналіці. А для таго, каб збудаваць новае персоналіці, трэба развітацца са старым. То бок старае гэта было я там HR, працую ў кампаніі, а новага яшчэ там няма. І вось зараз я беспрацоўная. І гэта сапраўды можа вызываць багата розных пачуццяў. Таму што такога, як раней, уже ніколі не будзе. І гэтае усвядомленне, оно прям важнае. Я так прям продаю ідэю того, что давайте-ка разом идем гараваць, тому что ў нашым сусвеце гараваць не прынята. Вот мне падаецца, в лінкедынах редко пишуць про тое, что ребята, плачьте, а не шукайце адразу хутка працу. Што мне важна яшчэ падкрэсліць у гэтую тэму про працэс гаравання. Калі я кажу, што гэта важны працэс, то трошки мне падаецца важна тут тэорыі дадаць, і хіба пра яе у псіхалогіі досыць папулярна, тогда, сорі за тавталогію, папулярна пішуць, што працэс гаравання, у яго ёсць стадыі, яны могуць мяняцца па чарзе, мы можам застрагаць на адной з нейкіх стадыях. У гараванні ёсць некалькі стадый. Цыкл гаравання — гэта шок, адмова, гнеў, торг і дэпрэсія. Зараз супер коротка пра кожнае са стадый, як гэта можа выглядаць у дачыненні да працы. Таму што калі мы кажам пра страту там чалавека, напрыклад, то гэта больш зразумела. А мне падаецца, калі мы кажам пра працу, то пра што тут гнеў там, да, ці а што такое шок? Так вот, шок. Шок — это больш, канешне, стадыя таго, калі, напрыклад, гэта штосьці нечаканае. А нечакана мяне звольнілі, я атрымала гэты імейл, да, калі мы чыталі, да, што там людзі атрымліваюць імейл, і всё, то бок, да, там праз месяц яны ўжо не працуюць. Ці, напрыклад, шок можа быць, калі вас там вы вырашылі там звольніцца, напрыклад, і шок можа быць нават калі гэта было ўсё планавана, просто вы ў адзін прекрасны дзень прачнуліся, а у вас няма працы. І не гледзячы на то, што вы да гэтага рыхтаваліся, гэта сапраўды арганізм можа перажываць як пэўна шокавая падзея. Тыпу, а што это такое? Руціны няма, там калег няма, я больш не адкрываю Slack, і што гэта такое? Потым традыцыйна ідзе стадыя адмовы. І вот эта стадыя, напрыклад, на которой застрагаць вельмі характэрна мне, а вот тут включаецца может такое и обесценивание адмовы, типу, ой, что мне гараваць, была праца, новую знайду, і ўвогуле не так уж мне это было и важно. Да, то бок это вот так может быть. А яшчэ можа адмова гучаць как: да нічога, потым, если я захочу, я туды павярнуся, и вообще все нормально. Вы можете, как это, нет и да. Мы можем, конечно ж, павярнуцца на працу, і сапраўды гэта можа быць не канец света. Але такога жыцця, як было, напрыклад, дзень таму, уже ніколі не будзе. Я ніколі не буду, напрыклад, 30-гадовай Таняй, ну ладно, там, да, калі я там скончыла ў офісе працаваць, в 28, напрыклад, 28-гадовай Таня, якая ходзіць у канкрэтны офіс. Такога ўжо ніколі не будзе неяк па-іншаму. Вось гэта важна асэнсоўваць, і важна, да, як я ўжо сказаў, усвядомліваць і асэнсоўваць. Потым можа развівацца гнеў. Гнеў можа быць на розны, да, спектр. Это можа быць такая лёгкае незадаволенне, можа быць прям злосць, можа быць гнеў пра тое, што ах, вот эта кампанія такая дурацкая, што ж они мне не павысілі зарплату, ці да што ж, злавацца можна не толькі на кампанію, злавацца можна пачынаць на сябе. Хаця на сябе злавацца не натуральна, не эвалюцыйна, але пра гэта мы тут не будзем. Шукайце заўсёды, да каго можна пазлавацца. А не абавязкова прямісці і злавацца, але можна гэта рабіць нават у думках ці неяк прагаворыць са сваім тэрапеўтам і гэтак далей. Да, можна злавацца і на кампанію, і, напрыклад, на калег, ці на праект, wherever. І мы пражываем такую стадыю злосці. Потым можа пачынацца торг, і я вось прям думаю зараз, какая стадыя торгов можа быць, што-то мне не прыходзіць. Калі у вас прыйдзе нейкі адпаведнік стадыі торгов, то калі ласка напішыце, таму што я прям на хаду не магу прыдумаць. Ну і стан дэпрэсіі. Дэпрэсія гэта, канешне, можа быць названа прям вельмі грубо,
груба, тому што да, сапраўды это можа быць не разлад, пэўна, нават не эпізод, але пэўна хваля суму, ну прям суму, да, смутку, суму пра тое, што сапраўды штосьці страчана, сумавання, да, па кімсьці, па чымсьці. І такім чынам праходзіць вось гэты цыкл гаравання, і што гэта значыць для нашага цела? Для нашага цела гэта значыць завершоны працэс. Калі мы не застрагаем, калі на какой-то стадыі, да, несвядома, канешне ж, мы ўсё гэта робім. Мы гэта пражываем, і наш арганізм гатовы, вельмі спрошчана кажучы, рабіць штосьці іншае. А што адбываецца, калі мы гэты працэс не праходзім, да, калі мы застрагаем дзесьці, мы пэўным чынам кансервіруем гэтыя пачуцці. Мы іх не пражываем, а мы так іх кансервіруем, захоўваем. Это ўсё несвядома, канешне, захоўваем дзесьці ўнутры, але вось гэтая кансервацыя для таго, каб гэта неяк так утрымліваць унутры, для таго, каб гэта не заўважаць, мы вытрачаем гэта энергіі. І сапраўды можа быць так, што энергіі на пошук новай працы няма не таму, што вам не хочацца і вы прям выгарелі там, да, или называць это нейкімі такімі, а што сапраўды вельмі важна, магчыма, распакаваць гэтыя пачуцці, што за гісторыя у вас скончылася, што за пачуцці у вас наконт гэтага ёсць, што за персаналіці вы зараз маеце, да, то бок што гэта было, і даць гэтаму месца. Насамрэч няма нейкага тэрміну гаравання, і гэта можна рабіць сапраўды паралельна. Это не значыць, што да, сёння мы гаруем, а вот з панядзелка пачнем рассылаць CV. Не, гэта можна рабіць паралельна, але ідэя ў тым, каб гэта усвядомліваць і даваць гэтаму месца, не праганяць гэтыя думкі, не казаць, типа, што ты тут разнылся, а давай-ка CV хутчэй працу шукай. Не, даваць гэту место. Да, мне сумна, да, я злуюся, да, я расчараваная, да, я фрустраваная і гэтак далей. Как я ўжо трошки раней сказала, да, то бок у праціўным выпадку у нас, можа быць, не быць энергіі і на новую работу, это можа ператварацца ў пэўны, как это, вот эти кансервныя банкі, яны мігруюць. Все, что не перажытае ўнутры, утрыманае. Вот зараз прям, сорі, мои коллеги, которые будут слухаць, я буду прям вельмі спрашчаць, але мне падаецца, гэта важна для разумення. Все, что утрыманае, оно потом мігруе кудысьці. І гэта можа быць бессонніца ў нейкі момант. Гэта можа быць трывожны фон, як это ў мяне, напрыклад. У мяне ў трывогу все мігруе, прычым розныя адценні трывогі я умею рабіць са сваім целам. Моё цело прадукуе розныя адценні, смакі трывогі. Мне прям смачна, прям как-то так зараз захоплена пра сваю трывогу распавядаю. Да, насамрэч, можа адгукнуцца пэўным страхам выхаду на новую працу. Можа быць пэўным соматычным праявам, там, не ведаю, галава пачне балець. Розныя спосабы ёсць таго, як усё ж таки наше цело справляецца, але моя асноўная думка, што страта працы, нечаканая страта працы, ці чаканая страта працы, завяршэнне праектаў, гэта пэўны эпізод у нашым жыцці, і мы сапраўды можам перажываць розныя пачуцці на гэты конт, і у нас можа быць пэўны працэс гаравання, і мы яго можам пражываць на свой уласны спосаб. Важна гэта усвядомліваць і быць да сябе тут перажлівымі. Дзякуй вялікі за праслухоўванне і спадзяюся, вам было карысна.